Вітаю вас, шановне господарство. Гэта клуб Хельсінг і я, яго кіраўнік Вейс Владислав. Сёння 22 ліпеня і вось якія навіны нам вядомы на дадзены момант. У адным з мінулых відэо я казаў пра новы лазертаг клуб у Менску пад назвай Пушка. І што мушу з імі пазнаёміцца. Пазнаёміліся. Гэта файныя хлопцы, якія доўгі час гулялі ў спартыўны пейнтбол і зараз вырашылі паспрабаваць сваю моц у лазертагі. І як вызначылася, я з імі раней перасякаўся на вялікіх сцэнарных гульнях па пейнтболу. Зараз пазнаёміўся больш дакладна на здымках іх першага рэкламнага роліка, які я вам прапаную паглядзець. У мінулую суботу адбылася трэцяя сцэнарная гульня свету Кайдзі. Людзей было не шмат, але амаль што ўсе яны мацёрыя, таму гульня выдаўся складанай і цікавай. Я задаволены. Больш падрабязныя ўражанні чытайце ў адпаведным пасце па гульне. Заўтра адбудзецца стрым з кіраўніком клуба Полигон 61 Геннадіем Алішукіным па тэме сцэнарных гульняў. Мне вельмі спадабаўся папярэдні стрым з яго удзелам і лічу, што гэты будзе адпаведным. Таму прапаную паўдзельнічаць, каб мець магчымасць задаць свае пытанні. Вытворца лазертаг абсталявання LazerWar стварыў якасны рэкламны ролік па свайму новаму дэвайсу «Цифровы сцяг». Вытворца лазертаг абсталявання Polygon мусіць пачаць выпускаць у жніўні лазертаг каскі новай мадэлі, якія базуюцца на касцы Міч 2000 з тактычнымі рэльсамі для мацавання навяснога абсталявання. Вытворца лазертаг абсталявання Farpost выпусціў каротенькі рэкламны ролік пра выязны лазертаг, а дакладней пра надзіманыя фігуры, якія можна выкарыстоўваць на невядомай пляцоўцы. Арганізатары сцэнарнай гульні «Чужая зямля» пацвердзілі даты правядзення мерапрыемства 8-9 жніўня ў Калузе. Але, на жаль, гульцы з Беларусі не змогуць прыняць у ёй удзел, так як у нас мерапрыемства дзяржаўнага ўзроўню. Выборы прэзідэнта краіны. Зборныя гульні адбываюцца ўвечары па срэдах. Гэтым разам зноў гуляем на ганалесе ў клуба «Легіён». Каб прыняць удзел у гульне, пішыце мне ў асабістыя паведамленні. Ёсць яшчэ час да вечара, каб вызначыцца. Больш падрабязная інфармацыя ў апісанні пад відэа. Усім вялікі дзякуй за ўвагу. Да новых сустрэч.